На Гродзенщині стартавала республіканська акція «За безпеку разом», накерованая на попередження пожаров и гибели людей. Удел у ёй приймаются выратавальники, правоохоўцы, социальные работники, педагоги, медики, коммунальники, энергетики. Тягом месяца специалисты будут проводить комплексные профилактичные мероприемства. Запланаваны рейды, сустрэчы у працоўных калектывах, сельскія сходы. Будзе праверены стан печаў і электраправодкі дамоў, якіх пражываюць адзінокія састарэлыя людзі. Запланаваны рейды па будынках з магчымым доступам асоб без пэўнага месца жыхарства і выяўленне праблемных адрасоў, жыхары якіх вядуць асацыяльны лад жыцця. У рамках інфармацыйных сустрэч будзе нагадана аб наступствах злоўжывання алкаголем і нецвярозага курэння, а таксама аб неабходнасці установкі аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў. Акцыя «За бяспеку разам» прадоўжыцца па 14 лістапада.